Прывітанне, даражэнькія, з вами я Зукзміцер і 40-я частка каханка Великай Медведицы Сергея Пісецкага. Все бліжэй да канца гэтага рамана. Цікава, за сколькі ж я яго даб'ю. Вельмі рады, што вы яго слухаеце, і ён, каля голамся выпускі, дагэтуль максімальна прасоўвае мой канал. Поэтому буду удзячны за расшар не толькі гэтага відэа, а і всего плейліста. Падабайкі, каменты. Мне цікава, чаму мінулы выпуск так мало людзей паслухала. Что, аватарка же новая, что ли, отпухнула? Ну и поехали. Аднойчы Шчур прыйшоў на пункт раней, чым мы разлічвалі. Залез на гарышча, зачыніў за сабой дверцы і урачыста вымавіў: «Ведаеце, хлопцы, што? Ну, кажы хутчэй», — не выцерпеў Грабар. «Пятрус, філосаф, развітваецца з граніцай. Сёння з'язджае ў Вільню. Хоча ўбачыцца з табой», — прамовіў да мяне Шчур. Ён знайшоў родных, учора атрымаў ліст ад маці, як п'яны хадзіў. Сёння пачаў збірацца ў дарогу, ягоны гаспадар, мужаньскі. Ледзьве не плача, прызвычаіўся стары да яго, як сына палюбіў. Шчур змоўк, доўга думаў, а пасля дадаў: «Ведаеце што, хлопцы, а можа і мы на пару дзён у Вільню злятаем? Што, маем гэтулькі скурак, трэба іх апыліць, ну і пазабаўляемся збольшага. Што ты на гэта скажаш?» «Пайшло, першая катэгорыя. Я дык хоць зараз», — вымавіў Грабар. Тады я далучыўся. Таксама згодны. Зрэшты, сапраўды трэба штосьці зрабіць са скуркамі, столькі іх назбіралася. Шчур пайшоў у мястэчка пагаварыць з Петрусём пра наша падарожжа ў Вільню. Вярнуўся ўвечары, прынёсшы 2 вялікія валізы. Уклалі туды все скуркі і пачалі даводзіць да парадку сваё адзенне, каб выглядаць трохі паважней. «Пятрусь таксама едзе начным цягніком?» — запытаўся ў Шчура. «Так. Ведаем пра тое, што і мы далучымся?» «Ведаем. Ён едзе адзін, сустрэнемся ў цягніку па дарозе». Увечары мы развіталіся з Гэлей і яе маткай, пакінуўшы ім шмат грошай. Не хацелі браць, кажучы, што гэта больш, чым трэба, але Шчур сказаў, што гэта іх працэнт ад нашай работы. Паабяцалі ім вярнуцца праз тыдзень. Пасля, калі надышоў вечар, з валізамі ў руках мы пайшлі ў напрамку мястэчка. Кругавымі сцежкамі, абышоўшы яго лугамі і агародамі, накіраваліся да гасцінца, які вёў з мястэчка да станцыі. Затрымаліся на ўскраіне, непадалёк ад канца Віленскай вуліцы. «Каго чакаем?» — запытаўся я ў Шчура. «Фурмана». «Як нас тут шукае?» «Ён адшукае, дамовіліся. Гэта Янкель Парх». Гэта мяняе справу». Праз некалькі хвілін пачулася турканне колаў воза, які ляцеў па Віленскай вуліцы, наблізіўся да нас. Пазнаю голас фурмана. «Но, дзеці, но!» Шчур запаліў ліхтарак і зрабіў вялікае кола ў паветры. Воз затрымліваецца, улазім на шырокую і моцную, прыстасаваную да такіх няпростых дарог фурманку. Янкель неякім дзіўным чынам апазнае мяне. Магчыма, бачыць у цемры як кот, бо я не адгукнуўся ніводным словам. «Прывітанне ўладзіку!» «Добры вечар, Янкель!» Воз скранаецца з места і мчыць у густы змрок наперад. Едзем не па звычайнай, дастаткова зручнай дарозе да Ляхновічы, якая пракладзена ўздоўж граніцы з Ракава да Кучкуноў і Дубрава, а дарогай на Бузуны і Воўкаўшчыну. Гэта дрэнная дарога. Увесь час мне здаецца, што мы зараз выкулімся. Воз хістаецца справа ўлева, скача ўгару, а коні ляцяць удалечынь праз лугі, палі і лясы каля вёсак і хутароў. «На, дзеці, на!» Мне прыгадваецца язда з Сашкамі жывіцам і жаль сціскае сэрца. Мінаем Дубрава і звычайнай дарогай, аб'язджаючы шматлікіх падарожных, несёмся далей. На станцыйным пляцы Янкель затрымлівае каня, Шчур і Грабар застаюцца на возе, а я іду па білеты. Меркаваў купіць другі клас, але Шчур сказаў мне, што гэта зверне ўвагу, бо мы неадпаведна апранутыя. Іду на вакзал. Стаю чарзе да касы і купляю 3 білеты.
Пасля вяртаюся на пляц перад вакзалам. Воз знаходзіцца побач з заездам. Сябры стаяць непадалёк і, п'ючы гарэлку, частуюць ёю фурмана. «Хутка адыходзіць цягнік?» – запытаўся Шчур. «Праз квадру гадзіны». «Ну, дык пайшлі». Шчур шчодра плоціць фурману, дадае ад сябе 20 даляраў і кажа: «На шчасце». «Дай вам Бог шчасця», – адказаў Янкель. Бярем валізы і абыходзім вакзал. Не хочам ісці праз залу адпачынку, дзе паліцыя і дзе можам спаткаць знаёмых з мястэчка. З другога боку цягніка падымаемся ў адзін з вагонаў 3-го класа. Займаем вольнае аддзяленне. Цягнік кранаецца з месцам, Шчур выходзіць з вагона, пайшоў шукаць Петруся. Неўзабаве яны вяртаюцца разам. Вітаюся з калегам. Дапамагаю пакласці на паліцу яго рэчы, размаўляем пра розныя. Непрыкметна плыве час. Шчур і грабар леглі спаць, а мы ўсё гаворым. Петрус хоча аддаць мне грошы, але я прапаную яму ўзяць ад мяне на захоўванне яшчэ 2900 даляраў, каб разам было 4000. Неахвотна згаджаецца. Раніцай прыехалі ў Вільню, Шчур сказаў, што затрымаемся ў розных гатэлях, каб не звяртаць увагі агентаў паліцыі. Петрусь даў мне адрас сваёй маткі, якая жыла на Звярынцы, і папрасіў наведвацца вечарам. Шчур пасяліўся ў другарадным гатэлі непадалёк ад станцыі, аднеслі туды свае рэчы. Я спыніўся ў гатэлі на вуліцы Вялікай, а грабар велічным рухам рукі кіўнуў фурману: «Вязі ў гатэль». «Які?» «Першая катэгорыя. Ёсць Брысталь, Кунецкі, Палас. Вязі да лепшага». На пачатку вялікі горад зрабіў на мяне незвычайнае ўражанне, проста ашаламіў. Мяне раздражняў вулічны рух, аглушаў галас. Мінулыя 2 гады жыцця на воўчай назе не прайшлі марна. Мноства невыспаных начэй, заўсёднае ўзіранне вачыма ў цемру, сталае знаходжанне пад кулямі, неабходнасць паводзіць сябе асцярожна стварылі з мяне іншага чалавека. Я змяніўся нават фізічна. Даўно не бачыў сябе ў вялікім люстэрку. Калі зараз я, апрануты з ног да галавы ва ўсё новае, паглядзеў люстэрка, то здзівіўся. Убачыў незнаёмага чалавека. Асабліва ўразіў мяне твар і вочы. Халодныя. А ў іх затаіліся незвычайныя глыбіні, якіх не было раней. З таго часу не люблю ўзірацца ў вочы людзям і стараюся, каб мой погляд быў спакойны, лагодны. Доўга прыглядаўся да сваіх вачэй, стараючыся зразумець, што гэта. Але не мог таго ўцяміць. Там было штосьці ад змрокаў ночы, ад балязку сталі, ад яскравых агеньчыкаў карабінавых стрэлаў, ад сталага чакання ўдару і жадання апярэдзіць гэты напад. Адбілася ў іх таўрон ночы і граніцы. Мяне здзіўляюць людзі. Яны без патрэбы нервовыя, робяць столькі лішніх непатрэбных рухаў, яны вельмі заклапочаныя і неўважлівыя. З любой нагоды ім пачынаюць хвалявацца, сварыцца, крычаць. Усе вельмі сквапныя і вельмі палахлівыя, увесь час скрозь стараюцца ашукаць мяне на капейкі. Дазваляю аблічваць і ў думках пацячаюся з гэтага. Баўлюся днём і ноччу, ледзьве стае часу, каб выспацца, гуляю. Гэта значыць, ем і п'ю па розных рэстарацыях, хаджу ў кіно і тэатры, купляю прадажных жанчын, танны гэта тавар, ды і пасярэднікаў цьма. Прапаноўваюць пазнаёміцца з рознымі какеткамі, дзяўчатамі, дзяўчынкамі, амаль што не дзецьмі. Да жанчын тут адносяцца як да жывёлы, па грашоваму курсу, за гадзіну. Прапаноўвалі мне такія паслугі, ад якіх з агідай не раз адварочваўся. Каля мяне круцяцца розныя фарцоўшчыкі. Яны пачулі грошы. Зараз я пазнаю горад зусім з іншага невядомага мне раней боку. І бачу, што тут жывуць страшна, горш, чым на паграніччы. Што тут увесь час на кожным кроку ідзе бесперапынная безлітасная бойка, у якой бяда слабейшаму ці менш здольнаму. Учора ноччу, каля 1-й гадзіны, вяртаўся ў гатэль разам са Шчурам і грабаром, гуляліся ў адным з дарагіх падпольных прытонаў. Мне ўсё гэта абрыдла. П'яныя, драпежныя, бессаромныя жанчыны, душныя пакоі і пах алкаголю. На хвіліну выйшаў на дзядзінец. Ноч была чароўная. Зоркі блішчэлі так прыгожа, як і там, на паграніччы.
Вялікая мядзведзіца раскінулася на чорным фоне небасхілу. Усё такое ж дасканалае, як быццам там. Не хапала толькі лясных шолахаў. І вакол мяне не палі, не дрэвы, а змрочныя панурыя халодныя камяніцы, у якіх таксама жывуць змрочныя, цяжкія, халодныя людзі. Вярнуўся ў пакой, развітаўся з сябрамі і жанчынамі. Куды ты так рана? Толькі пачалі забаўляцца і ўжо. Застанься, каток. Так на сухую і скончыш? Бачу п'яныя мутныя вочы калегаў і іх неразумныя усмешкі. Бачу спацелыя тлустыя твары жанчын, па якіх сцякае пудра. Галава баліць. Адказваю я і выходжу. Павольно крочу па горадзе, пустынныя вуліцы, прахожых мала. На скрыжаваннях віднеюцца постаці паліцэйскіх. Мяжа, думаю я, і зялёнкі, і тут памежныя палосы, калючыя драты, пастарункія засады. Толькі тут гэты перамыт робяць легальна, пад усялякімі заслонамі і паставамі. Тут перакідваецца бытавар хлусня, лехлярства, разліка, шуканства, хваробы, садызм, ганарлівасць. Тут усе кантрабандысты, паўстанцы. Павольна крочу вуліцамі. Я элегантна апрануты, таму паліцыя не звяртае на мяне ўвагі. Непадалёку ад гатэля, у якім спыніўся, з бакавой вуліцы мне насустрач выходзіць дзяўчына. Яна дрэнна апранутая, хвіліну вывучае мяне, а пасля усміхаецца і залётным голасам кажа: «Можа, пойдзем?» Бачу малады твар, нібы прыклееную да твару прафесійную усмешку. «Чаму так позна на вуліцы?» – запытаўся ў яе. «Не зарабіла. Дрэнны час. Перад першай гадзінай. Ну, дык хадзі». Я завёў яе ў свой пакой. «Хочаш есці?» – запытаўся. «Так». Кажу заспанаму афіцыянту прынесці графін гарэлкі, піва і халодных закусак. Дзяўчына сквапна есць, і гэта мне падабаецца. Сапраўды галодная. Выпіў шклянку гарэлкі, калі дзяўчына скончыла есці, загадаў ёй класціся на ложак ад сцяны. Замкнуў дзверы ключом і схаваў яго ў кішэні. Тая заўважыла гэта. Партманет з часткай маіх грошай паклаў у шуфлятку начнога століка. Буйнейшыя купюры трымаў у сакрэтнай кішэні піджака. Кладуся на ложак, куру папяросу, пасля засынаю. Ноччу мяне будзець асцярожны рух дзяўчыны. Прачынаюся хутка, не так, як гараджане, што патрабуе для гэтага асаблівага намагання і часу, каб поўнасцю прыйсці ў сябе. У адну хвіліну я прыптомнены і уважлівы, але раблю выгляд, што ўся ж сплю. Адразу інстынктыўна адчуваю нейкі падвох. Думаю, мяне, сястра, неспадзявана не застукаеш. Ведаю, ей хочацца вылезці з ложка, таму, прыкідваючыся, што сплю, пераварочваюся на левы бок, так, каб мог бачыць увесь пакой. Закрываючы плячом твар, чакаю, што будзе далей. Дзяўчына вылезла з ложка, падышла да стала, паціху наліла з графіна ў шклянку вады і п'е, пазіраючы на мяне. Пасля вяртаецца да ложка і схіляецца надо мной. Я дыхаю рэгулярна і моцна. Доўга услухоўваецца, а затым паціху адсоўвае шуфлятку начнога століка і вымае адтуль партманет. З тоўстай пачкі банкнотаў бярэ некалькі паперак па 10 злотых, кладзе назад складзены партманет, засоўвае шуфлятку на месца. Потым падымае з падлогі свой чаравік, складвае ў некалькі разоў банкноты і моцна затыкае ў носік чаравіка. Паставіўшы паціху абутак на падлогу, яна асцярожна праслізнула назад, залезла пад коўдру і прыслухоўваецца. Ці сплю? Але я сплю. Сплю і ў душы смяюся. Раніцай памыўся і старанна апрануўся. Лёля, так сказала, яе завуць, таксама прыбралася, заказаў багаты сняданак і запрасіў яе да стала. Паводзіў сябе з ёй вельмі уважліва. Дапамагаў, кожную хвіліну пытаў: «А можа, Лёля яшчэ нечага хоча?» Дзяўчына ела хутка і прагна. Пасля сказала: «Ну, мне ўжо досыць». «Досыць?» «Так. Ну, дык развітваюся з паняй». Падаю ёй руку, тут яна неяк са злосцю і пісклява кажа: «А за нож?» Гэта мяне забаўляе. «За нож?» пытаюся. «Так, за нож. Што ж ты сабе думаеш?» Гляджу уважліва ёй у вочы, доўга маўчу. Тая пачынае адыходзіць задам да дзвярэй. Набліжаюся да яе.
Нахиляюсь и зрываю з яе ноги чаровик, с тяжкостью вымаю банкноты, раскручиваю их, там 70 злотых. Отдаю ей 10-злотовый банкнот, а решту хаваю ў кішэню. Трымай за ноч. Хацела нешта сказаць, але я паказаў ёй даланёй на дзверы. Спяшаючыся выйшла на калідор. Крыху пазней да мяне завітаў грабар, і мы разам пайшлі ў гатэль да шчура. Скурки на ложку, скурки на столе. Шмат скурок ляжыць на крэслах, на падлозе, на падваконніках. Ёсць тут лісы, жоўтыя, белыя і блакітныя. Ёсць і куніцы, выдры, каракуль, вавёркі. Заблукалі сюды і 300 скурок янотаў, венгерскіх катоў. 15 пашак, по 20 штук у кожнай. Чаму заблукалі? Бо каты звычайна ідуць ад нас да саветаў. Гэта адзіныя скуркі, якія перамытнікі несуць у Расею. У пакоі, акрамя нас, яшчэ 3 жыдоў. Гэта гандляры. Яны сарціруюць тавар па гатунках і уважліва углядаюцца ў кожную скурку. Дзьмухаюць на поўсць, спрабуюць даланёй 2 бакі, глядзяць на святло. Нарэшце ўвесь тавар пераскладаны. Пачынаецца торг паміж шчурам і купцамі. Са здзіўленнем даведваюся, што вырабленыя скуркі каштуюць танней, чым невырабленыя. Шчур растлумачыў мне пазней, што ў Еўропе не цэняць расійскія метады вырабу футра, і таму за вырабленыя плоцяць менш. Мардеры прадалі агулам па $12,50 за скурку, а феі па $20 за пачку, 20 скурак. Гэтага тавару было найбольш. Пасля дамаўляемся на цану венгерскіх катоў, таксама па $20 за пачку. Гандляры таргуюцца. Клянуцца, каб я так сваіх дзяцей не ўбачыў, як я на гэтым інтарэсе трачу. Нарэшце плоцяць нам за ўсё адразу агулам $7,500. Купцы упакавалі тавар у мяшкі і выйшлі з пакоя шчура. Мы падзялілі грошы паміж сабой па 2500 на кожнага. Пазней падаліся абмываць інтарэс. Я пайшоў на абед да Петруся, застаў яго дома. З Петрусём адбылася нейкая незвычайная перамена. Хлопец папросту свеціцца шчасцем. Увесь час смяецца, жартуе. На мяжу ўвогуле не згадвае. У памяшканні яго маці адчуваю сябе дзіўна нязграбным. Баюся паварушыцца, каб чаго-небудзь не перакуліць або не разбіць. Усе адносяцца да мяне ветліва, з далікатнасцю, але ў іх вачах чытаю пільную ўвагу, якую нічым не могуць замаскіраваць. І гэта сапраўды яшчэ больш пазбаўляе мяне смеласці. Злуе і выклікае дрэнны настрой. Улучыўшы вольную хвіліну, прамовіў да Петруся. Мне да цябе ёсць справа. Добра, зараз. Калі апынуліся адны ў яго пакоі, перадаў яму на захаванне з маёй апошняй долі яшчэ $2000. Разам з папярэднімі грашыма зараз атрымлівалася сума ў $6000. Тут Петрусь сказаў, а што было б, калі б гэтыя грошы зніклі? Каб іх у мяне ўкралі. Паглядзеў яму ў вочы і спакойна прамовіў. Не шкадаваў бы ўвогуле. Калі б мне былі патрэбныя, зарабіў бы вельмі шмат. А калі спатрэбяцца табе, дык скажы мне. Не думай нічога, адказаў Петрусь. Я пажартаваў. Ніхто не ведае, што ў мяне гэтыя грошы. Ніхто іх не ўкрадзе. Палуднуючы, адчуваю сябе няёмка. Стол пераліваецца белізной, у пакоі кветкі, за столом сядзяць элегантныя паненкі, сяброўкі Петрусёвай сястры Зосі і нейкія выпіставаныя паннічы. Я тут лішні. Не ўмею гаварыць пустых сказаў, не магу дастасавацца да агульнага тону такой кампаніі. Адчуваю гэта і трапляю ў змрочны стан. Вальней уздыхнуў, калі абед скончыўся, а я атрымаў магчымасць пакінуць залу. Увайшоў разам з Петрусём у сад. Ходзім па алеях і размаўляем. Пасля сядаем на лаўку ў самым далёкім кутку невялікага саду. Закурылі папяросы, доўга маўчым, потым пытаю Петруся, ці ты шчаслівы? Той нейкі момант маўчыць, ён уражаны неспадзяваным пытаннем. Пасля адказвае мне, так, я шчаслівы. Сапраўды? Так. І не сумуеш па хлапцах і мяжы? Падумай, зараз залаты сезон, ночы доўгія, глухія, чорныя, золата цячэ праз мяжу, хлопцы крадуцца палямі і лясамі, робяць днёўкі ў стадолах, у барах, п'юць, забаўляюцца, кожны дзень штосьці новае, кожную ноч нейкі выпадак.
Доўга прамаўляю да яго, але праз нейкі час заўважаю здзіўлены погляд Петруся і замаўкаю. Разумею, што зусім не слухаў мяне, а той кажа: «Ведаеш што, я зусім пра ўсё забыў». Зусім? Так, не думай пра гэта. Бо і што там было цікавага? Тады я падымаюся і кажу: «Ну, мне час, чакаюць». Развітваемся, паціскае мне даланю і пытаецца: «Калі прыйдзеш?» «Не ведаю, прыходзь заўтра, абавязкова». Магчыма, прыйду. Выходзіць мяне на вуліцу, потым вяртаецца. Ідучы па ходніку каля дома, чую праз адчыненае в акно яго вясёлы смех. Іншы, чым звычайна, сакавіты, шчыры, напоўнены жыццесцвярджальнай сілай. Не, ён не наш. Крочу па вуліцы, галава поўніцца бязладнымі ўрыўкамі думак, нечага шкада. У душы так цяжка, нібы страціў нешта беспаваротна. Іду шукаць сяброў, каб потым пайсці да рэстарацыі, нап'ёмся і закончым вечар у дзевак. Ад усяго гэтага мне пачынае ванітаваць. Абрыдлі п'янкі і хлуслівыя людзі, і горад, у якім праўда пералазіць праз шматлікія кардоны накшталт таго, як мы перакідваем тавар. Тут усё штучнае, бліскучае і вельмі прэтэнцыёзнае, але пад гэтым хаваюцца звычайны бруд і нікчэмны змест. Там я жыў змястоўней, там людзі шчырыя і пад кепскай вымовай слоў жывуць залатыя думкі, а ў грудях яны нясуць жывыя пачуцці і гарачае сэрца. Тут ніводнай шчырай думкі, ніводнага шчырага слова. Тут усе наскрозь заўсёды прыкідваюцца. Выконваюць ролі ў велізарным фарсе, камедыі, трагедыі. Сталы тэатр. І дома, і на вуліцы. Жанчыны тут маскіруюцца багатымі строямі і мудрагелістай белізнай, пад якімі нерэдка бруднае, вынішчанае нездаровае цела. Там, пад небагатым уборам і беднай ільняной бялізнай знаходзіцца гарачае і моцнае цела, якое кахае без падману, па поклічу, а не з карысці і цікавасці. Пачынаю сумаваць. Невядома па чым. З'яўляецца намер паскорыць вяртанне на граніцу. Прычына ёсць добрая. Трэба выкарыстаць залаты сезон і разлічыцца з паўстанцамі. Пагавару заўтра з хлапцамі. Ну, вось, скончылася 40-я частка. Не забывайце расшарваць, пісаць будь-якія каменты. Гэта важна для прасоўвання відэа. А вам, я думаю, не складана. І ставце падабайкі, калі я раблю так, як вам падабаецца. І да пабачэння, да новых частак.